Усім вітаночки, сонейкі! Супер рада, што вы зноў тут, што мы сёння разам з вами будзем разбірацца з простай мовай. Увогуле зноў паглыбляемся ў пунктуацыю, знакі прыпынку, раскажу вам, што гэта такое і з чым мы гэта будзем есці. Давайте з вами пазнаёмімся. Мяне завуць Кацярына. Падчас свайго паступлення я набрала 396 балаў, з'яўляюся ўладальніцай пахвальнага водгуку з заключнага этапу рэспубліканскай алімпіяды па беларускай мове і літаратуры. І ў мінулым 26 годзе у мяне было 15 стабальнікаў і 54 вучні, якія здалі ЦЦТ на 90 плюс балаў. Гэта неверагодныя вынікі, я вам усім жадаю менавіта гэтых вынікаў. Давайте з вами будзем разбірацца. Што такое простая мова? Простая мова – гэта чужое выказванне, якое мы перадаём каму-небудзь даслоўна з захаваннем зместу і формы. І ў простай мове у нас ёсць словы аўтара, на схемках яны адзначаюцца вось менавіта так, і ёсць словы героя, вось тыя словы, якія мы будзем перадаваць. Гэта простая мова, адзначаем вось так ПП. І тут будзе залежаць ад месца знаходжання слоў аўтара і простай мовы. Давайте буду паказваць вам самая галоўная схема. Абавязкова, калі вам зручна дзесьці, запішыце, намалюйце, гэта вельмі важна. Глядзіце, простая мова у нас можа быць перад словамі аўтара. Напрыклад, прывітанне. Прывітанне. Я ставлю клішнік, закрываю двукоссе, усклікнула, Кася. Давайте Кася. Глядзіце, я написала усклікнула, значыць тут у нас будзе клічнік. Памятаем, што клічнік і пытальнік у нас у межах двукосся. Мы ставім з вами працяжнічак і далей пішам простую мову з малой літары. Запамінаем, гэта вельмі важна. І калі у нас тут косачка, просто прывітанне, напрыклад. Давайте гэта я вось так зраблю. Скажу прывітанне, вось косачку ставлю, сказала Касю. Супер, зразумелі. Яшчэ у нас простая мова можа ўжо стаяць пасля слоў аўтара. Напрыклад, Кася запытала. Давайте запыталася. Як ты? Я перадаю поўнасцю даслоўна словы Касі. Тут у нас словы аўтара, і мы іх напішам ужо тут з вялікай літары, таму што яны пачынаюць сказ. І потым у нас запыталася, значыць, ёсць пытальнік, і будзе ісці простая мова. Значыць, схемка у нас будзе вось такая. Запамінайце абавязкова. Тут мы можам ставіць таксама клічнік, Кася усклікнула, прывітанне, і можам ставіць кропачку. Кася сказала прывітанне. Супер. Запамінаем, што кропачку мы выносім за знак двукосся. І вельмі цяжкі момант, дарагія, вельмі цяжкі. Глядзіце, у нас можа быць такі момант, што простая мова ці словы аўтара могуць перарывацца. І тады ў нас ужо больш складаныя сказы. Глядзіце, у нас можа быць такая схема. Калі у нас будуць тут розныя знакі прыпынку і словы аўтара будуць унутры. Напрыклад, прывітанне. Прывітанне. Усклікнула. Кася. Ставлю кропачку, ставлю працяжнік. Як ты? Глядзіце, я адкрыла двукоссе, пачала сваю простую мову, паставіла клічнік, потым я перадаю тое, што сказала гэта Кася, значыць, у нас словы аўтара. Тут ставлю кропачку, і потым ідзе у нас простая мова далей. Вось такая схемка. І яшчэ у нас простая мова можа быць унутры. Словы аўтара будуць перарывацца простай мовай. Глядзіце. Напрыклад, Кася сказала. Ставлю двукроп'е, прывітанне. І поехала у лес. Глядзіце, Кася у нас сказала, Кася у нас поехала. Тут у нас словы аўтара, але лепш тут пісаць, канешне, з вялікай літары. Прывітанне, а потым далей у нас яшчэ словы аўтара. Супер, гэта схема. Абавязкова скрыньце, запісвайце. Зараз будзем з вами на практыцы вучыцца іх маляваць. Глядзім нашу практыку. Адзначце знакі прыпынку, які трэба паставіць на месцы пропуску ў сказе. Жыццём любіў паўтараць мой класны кіраўнік. Нагадвае то просты, то складаны экзамен. Глядзіце.
Я спачатку пачынаю простую мову. Жыццё. Потым у нас жа гэта кажа у нас наш класны кіраўнік, стаўлю коску, стаўлю працяжнік, абавязкова словы аўтара з малой літары, потым кёска, працяжнік, гэта вельмі важна, запамінайце, потым простая мова і кропачка ў канцы. Вас могуць заўсёды лавіць на тым, што ў нас кропачка ў канцы будзе прапушчана, але тут не вельмі правільна, яе трэба вынесці за знак двукосся. Глядзім, што ў нас тут. Глядзім, простая мова, тут не было косачкі, значыць коску абавязкова, і працяжнік мы прапусцілі. 2 і 3. Запамінайце, вось тут двукось. Супер, супер. Ну і давайте апошнюю практыку паглядзім яшчэ па простай мове. Знакі прыпынку, якія мы прапусцілі. Старажытныя рымляне шчаслівыя дні адзначалі белымі каменьчыкамі, прыгадаў пачутае сябра. Глядзіце, ну проста ў нас спачатку ён сказаў, перадаў, а потым ужо словы аўтара. Глядзім, значыць, тут была прапушчана косачка і працяжнік, коска і працяжнік. 1. Запамінайце абавязкова гэтыя моманты, таму што схемкі трэба вучыцца ставіць. На нашым курсе гэта будзем разбіраць з вамі больш падрабязна. Вы паглядзелі такі пробны фармацік. Абавязкова памятайце, у нас будзе 8 онлайн-заняткаў на месяц, працягласць 90 хвілін, гэта 1,5 гадзінкі. Як і зараз, тэорыя плюс практыка, разбіраем усе самыя пасткавыя моманты, самае галоўнае. Ёсць чаты падчас заняткаў. Калі вам штосьці не зразумела, задаёце пытанне, я на яго адказваю. Канешне, у нас ёсць дамашка, гэта ўсё для вашых жа ведаў. Дамашка у нас у зручным прыкладанні дадатку, ёсць бот, там, сябры, абавязкова глядзіце, ёсць заданні, ёсць тлумачэнні, ёсць правільныя адказы, і калі штосьці не зразумела, я заўсёды з вамі на сувязі. Абавязкова далучайцеся менавіта па гэтай спасылцы, я вам усім дзякую за гэты занятак, абавязкова далучайцеся. Цалую, абдымаю, ну і ўсім да пабачэння.